Вітаю всіх! Гэта гісторык Андрей Берастовскі і яшчэ адзін кароткі рэпартаж пра мемарыяльныя могілкі. Перад намі рэшткі помнікаў яўрэйскіх могілак, якія знаходзіліся ў Мінску ў раёне вуліцы Калектарнай і вуліцы Сухой. Вось у скверы, дзе я зрабіў шэраг фотаздымкаў падчас раскопак, якія вяліся тут рабочымі ў 2007 годзе, былі знойдзены гэтыя мемарыяльныя пліты. Але як яны тут апыніліся, кароткая гісторыя. Яўрэйскія могілкі існавалі у Мінску на працягу некалькіх стагоддзяў. Пасля таго, як Мінск увайшоў у склад Расійскай імперыі, людзей хавалі пераважна іх веравызнанні. Існавалі каталіцкія могілкі, існавалі праваслаўныя могілкі, адпаведна мусульманскія і яўрэйскія могілкі. Пазней вось могілкі, якія існавалі на тэрыторыі цяперашняга стадыёна Дынама, былі ліквідаваны ў 1930-е гады падчас будаўніцтва стадыёна. Прычым праводзілася эксгумацыя і частку рэшткаў перавезлі вось у парк, у якім я знаходжуся. У 1970 годзе зачынілі гэтыя могілкі у тым сэнсе, што тут перасталі хаваць людзей, а яны існавалі паралельна з могілкамі на Дынамам і існавалі пасля ліквідацыі могілак на Дынама як ужо адзіная тэрыторыя пахавання яўрэяў і ўвогуле як могілкі, бо маглі хаваць не толькі яўрэяў тут. І таксама часткова гэта тэрыторыя выкарыстоўвалася пад мінскае гета падчас Другой сусветнай вайны, падчас нямецкай акупацыі. Аб чым сведчыць не толькі вось гэтыя знойдзеныя помнікі, але і два мемарыялы. Вось на адзін мы ідзем. І так, гэты мемарыял быў створаны ў гонар яўрэяў, якіх вывезлі сюды з Германіі, каля 5000 альбо 6000 чалавек, якія былі ліквідаваны ў мінскім гета і пазней пахаваны на яўрэйскіх могілках. І далей, я навяду яшчэ далей, там кампазіцыя, далей будзе стол і стул. Таксама ў гонар памяці ахвяраў нацызму. Гэтыя мемарыялы былі створаны ў 2007 годзе, але што здарылася з могілкамі? Яшчэ раз. У 1970 годзе могілкі былі зачынены для новых пахаванняў. Магчыма, новыя пахаванні рабіліся ў якасці падзахавання да сваяку, а ў 1990 могілкі былі ліквідаваны. Ці быў хтосьці згуміраваны, вывезены куды-небудзь, не ведаю. Але ведаю дакладна, што ўжо пазней, у 2007 годзе, выпадкова, калі знайшлі рэшткі помнікаў, вось бітыя помнікі і цэлыя помнікі, якія зайшлі падчас эксгумацыі, іх перавезлі сюды і стварылі такі стыхійны мемарыял і афіцыйны ў гонар таксама тым, хто тут быў пахаваны як ахвяра нацызму. Тым не меней, шмат магіл яшчэ знаходзяцца ў гэтым парку, проста закатаныя ў грунт. Мінімум адно я знайшоў. У 2007 годзе тут працаваў гісторык Владзімір Валожанскі, які вядзе партал Мінск стары і новы. І ён таксама сцвярджаў, што жыхары час ад часу бачаць могілкі, якія тырчаць, магільныя пліты, якія тырчаць з зямлі. Ось. Такім чынам, мы бачым яшчэ адны могілкі, якія існавалі тут на тэрыторыі скрыжавання вуліцы Сухой, Калектарнай і Гебелева, і якія дзейнічалі як падчас Расійскай імперыі, так і падчас савецкай улады і былі ліквідаваны ў апошнія гады савецкай улады. Мемарыялы могуць быць яшчэ тут і яшчэ нейкія адметнасці, таму гэты накід, які я зрабіў, гэта такое завабліванне іншых даследчыкаў старажытнасці і гісторыі Мінска працягваць даследаванні тут, працягваць вывучэнне тэрыторыі мінскіх могілак, якія, на жаль, вывучаюць пераважна
чорныя капальнікі. І таксама гэта частка серыі, прысвечанай мемарыяльным могілкам, якая публікуецца на маёй старонцы ў сеціве блог Андрэя Берастоўскага. Відэа знята 25 ліпеня 2018 года. Усім добрага дня!